just a damn. Talking about my generation. Just because we get around. Talking about my generation. Добрый день от кола оглядов. Сёння мы працягнем падарожжа ў гісторыю рок-музыкі. На гэты раз я распавяду вам пра 60-е гады. Што ж, давайце без доўгіх прамоў і пачнем. Як вы памятаеце з папярэдняга відэа, уся рок-н-рольная сцэна 50-х засяроджвалася ў США. Але ў канцы 10-годдзя большасць самых значных выканаўцаў пакінула сцэну па розных прычынах. Таму зараз самы час нам паглядзець, што ж адбываецца ў Брытаніі. А ў Брытаніі, між іншым, складаюцца планы па захопу США. У музычным плане, вядома. Гэта адбываецца ў Ліверпулі. Там некалькі школьнікаў пад кіраўніцтвам Джона Леннона збіраюць гурт The Quarrymen, з якім граюць каверы розных рок-н-рольных песень. Поступова до гурта далучыліся Пол Маккартні і Джордж Харрысон. Знаёмыя імёны, праўда? З невялікімі зменамі ў саставе на яго аснове быў утвораны гурт The Beatles. Яны гралі ў ліверпульскім клубе Cavern каверы і свае песні, напісаныя Ленноном і Маккартні. Там іх заўважыў прадзюсер Брайан Эпстайн і перадаў іх пад кіраўніцтва Джорджа Мартіна. Да не гэтага Мартіна. Што ты тут робіш? Ідзі пішы чортаву кнігу. Блін. Дык вось, менавіта такім саставам яны пайшлі на захоп Амерыкі. Але якую ж музыку яны тады гралі? Яны, вядома, выпрацавалі некаторую сваю стылістыку. Гэта ў цэлым была сумесь класічнага рок-н-рола 50-х і папсовага ліверпульскага гучання. Гэты жанр так і быў названы – біт. Спачатку ён стаў проста дзіка папулярным на іх радзіме, а ў 1964-м адбылася высадка за Бітлз на ўзбярэжжа США, дзе папулярнасць набыла характар сапраўднага вар'яцтва, названага бітламанія. Наогул, калі сёння паслухаць іх музыку тых часоў, можна не зразумець такі культавы статус гэтага гурта. Канешне, зразумела, чаму гэтыя попсовыя песенькі спадабаліся амерыканскім дзяўчынкам, але зараз іх слухаць ужо не вельмі цікава. Але найвялікшы ўплыў Бітлз аказалі больш не музыкальны, а ідэйны. У прыватнасці яны стварылі ідэю рок-гурта. Згадайце, у 50-х годах гэта заўсёды былі сольныя праекты. Чак Берр, Элвіс Прэслі, Бадзі Холлі. Ніхто нават і не ведаў музыкаў, якія з імі гралі. А The Beatles – гэта быў сапраўдны гурт, кожны ўдзельнік якога ўносіў уклад у стварэнне музыкі і быў вядомы і любімы фанатам. Ну, акрамя Рынга Стара, на яго ніхто не ведаў. Ладна, мы яшчэ вернемся сёння да Beatles, бо за 10 год свайго існавання яны паспелі паэксперыментаваць з жанрамі. Але зараз давайце паразмаўляем пра гурты іншых накірункаў. Пазней з'явілася шмат гуртоў са значным уплывам блюзу. Для іх было характэрна больш цяжкое гучанне, наяўнасць блюзавых імправізацый і больш сур'ёзныя тэксты. Самымі вядомымі з іх з'яўляюцца, вядома ж, The Rolling Stones. Хоць і не яны прыдумалі фразу «секс, наркотыкі і рок-н-рол», але гэта быў сапраўды першы гурт, да якога яна ідэальна падыходзіла. Пра апетыт іх вакаліста Міка Джагера да ўсіх трох гэтых складальнікаў дасюль ходзяць легенды. А музыка, тэксты і стыль жыцця ўдзельнікаў The Rolling Stones сфарміравалі сучаснае паняцце пра рок-н-рол. Хаця, як я казаў у папярэднім выпуску, па факту яны не гралі. Таксама сваімі блюзамі вядомы гурт The Animals, а ў прыватнасці сваёй легендарнай версіі народнай песні The House of the Rising Sun. Вялікай увагі заслугоўвае гурт The Yardbirds. Праз яго рады прайшлі тры легендарных гітарыста – Джеф Бек, Эрік Клэптон і Джиммі Пейдж. Пачынаючы з гэтага гурта, гітара заняла сваё сапраўднае месца ў рок-музыцы. Людзі ўжо пачалі прыходзіць на рок-канцэрты, каб паслухаць гітарыстаў, а не толькі вакалістаў. Іх шляхі потым разышліся. Бек сышоў у джаз, Клэптон у псіхадэлічны блюз, а Пейдж у хард-рок. Дарэчы, пра хард-рок. Так, адну з першых хард-рокавых песень стварыў брытанскі гурт The Kinks у 1964 годзе.
Пісня, у принципі, має типову для того часу блюзову структуру і не привносить нічого нового в музику у композиційному плані. Але гітарне гучання тут було справді новаторське. Менавіта гэты двухакордавы рыф і паклаў пачатак усёй цяжкой музыкі. Развіццё гэтых ідэй працягнулася гуртом The Who. У іх музыцы, акрамя цяжкіх рыфаў, выкарыстоўваліся яшчэ некаторыя наватарскія рэчы. Напрыклад, іх басіст Джон Энтвісл даказаў усяму свету, што бас-гітара можа выконваць лідзіруючыя партыі, а не толькі складаць дадатак у гучанні. Таксама ў песні «Борис за спайдер» упершыню ў рок-музыцы выкарыстоўваецца вакальная тэхніка, падобная на гроўлінг. Вядома, яшчэ не Cannibal Corpse, але на той час вельмі крута. Як вы заўважылі, гэта ўсё адбывалася выключна ў Брытаніі. Але ў першай палове 60-х у Амерыцы былі свае выканаўцы і стылі. Канешне, было ж значна менш цікава, чым у Брытаніі, але я не магу не распавесці пра гэтых выканаўцаў для стварэння паўнавартаснай карціны. Пачатку дзесяцігоддзя на пляжах Каліфорніі стварыўся такі жанр, як сёрф-рок. Самым вядомым яго выканаўцам з'яўляецца Дзік Дэйл, чый гітарны стыль шмат у чым і вызначыў гэты жанр. Але ён згубіў папулярнасць вельмі хутка, і пра Дзіка Дэйла ніхто не ўзгадваў да 1994 года, калі яго песня з'явілася ў крымінальным чытле. Былі, канешне, яшчэ The Beach Boys, але яны скаціліся ў папсу. Большае развіццё атрымаў сінтэз фолк музыкі з рокам. Справа ў тым, што ў 40-х-50-х годах фолк-музыка перажывала так званае адраджэнне. З'явілася шмат выканаўцаў фолка. Сярод іх і ўсім вядомы Боб Дзілан. Спачатку ён пісаў класічныя фолк-песні з акустычнай гітарай і губным гармонікам. Але, наткнюшыся рок-каверамі гурта The Birds на яго ж песні, сам узяў электрагітару, Fender Stratocaster, дарэчы, забраў гурт і пачаў пісаць фолк-рок. Такія радыкальныя змены спачатку не хацелі прымаць яго фанаты, аднак менавіта гэтыя яго альбомы аказалі найвялікшую ўплыў на музыку і ў прыватнасці на такіх выканаўцаў, як Ніл Янг і Джоні Мітчел. Аднак яшчэ больш ўплыў ён аказаў сваімі тэкстамі, якіх ён заўсёды прытрымліваўся сур'ёзных тэм, у прыватнасці антываенны. Цяпер хуценька распавядаў вам пра такую з'яву, як гаражны рок. Гурты і ў Брытаніі, і ў США гралі музыку, якая не дасягала шырокай аўдыторыі. Гэта была музыка з вельмі простымі, нават прымітыўнымі музычнымі аранжыроўкамі, кепскай якасцю запісу і даволі брудным гукам гітары вакала. Шчыра кажучы, я не знаходжу ніякай музычнай каштоўнасці ў гэтай музыцы. Чаму? Давайте я вам распавяду пра гэта ўжо ў наступным выпуску, калі буду казаць пра панк-рок. А зараз мы пераходзім да другой паловы 60-х. Давайте зробім невялікі экскурс у гісторыю. Састаўной часткай халоднай вайны была В'етнамская вайна, удзел США ў якой пачаўся ў 1965 годзе. Гэтая вайна адразу ж сустрэла масавы пратэст сярод амерыканскага насельніцтва, што і не дзіўна. Не кожны захоча паміраць за палітычныя інтарэсы сваёй дзяржавы ў іншай частцы свету. На хвалі гэтага пратэсту ўзнікла субкультура хіппі. Акрамя лозунгаў супраць вайны, яны пачалі адвяргаць грамадства наогул. Каб абмежавацца ад грамадства і пашырыць сваю свядомасць, яны ўжывалі шмат розных наркотыкаў. Самымі папулярнымі былі марухуана, ЛСД і мескалін. Шматлікія хіпі, знаходзячыся пад гэтымі наркотыкамі, бралі свае інструменты і пачыналі граць музыку. Потым гэта падхапілі і іншыя музыкі, якія не прытрымліваліся ідэалогіі хіпі, а проста любілі наркотыкі. Так і з'явіўся псіхадэлічны рок. Найвялікшага поспеху ён дасягнуў у США, бо рух хіпі там быў значна больш распаўсюджаны. Асобную ўвагі заслугоўвае гурт The Doors. Яны цікавыя сваім наватарскімі клавішнымі партыямі. Рэй Манзарек стварыў падмурак для ўсіх клавішнікаў прагрэсіў рока сваім цікавым неакласічным стылем. We'll be right back.
Таксама на канцэртах ён граў адначасова на электраархане і на басавым сінтэзатары, дзякуючы чаму за Дорс абыходзіліся без басіста на канцэртах. Ну і вядома, загадкавая лірыка і моцны голас Джыма Морысана сыгралі вырашальную ролю ў папулярнасці гурта. Таксама распаўсюджаны быў сінтэз блюза і псіхадэлік. Гэта такія выканаўцы як The Grateful Dead, Janis Joplin і вядома ж Джымі Хендрыкс. Пра яго ўклад у гітарную музыку вы можаце даведацца ў нашым топе гітарыстаў. Ён уключае ў сабе цікавыя тэхнікі ігры і наватарскае гучанне. Брытаніі псіхадэліка таксама набірала папулярнасць, збольшага за кошт старых гуртоў, які эксперыментавалі ў гэтым накірунку. У першую чаргу The Beatles. Іх альбомы Revolver і Sergeant Pepper ўжо значна бліжэй менавіта да псіхадэлікі, чым да іх ранняга папсовага гучання. Ды і на больш позніх альбомах у іх было шмат эксперыментаў з псіхадэлікай, блюзам і хард-рокам. Заслугоўвае увагі гурт Cream, у якім граў вядомы па Yardbirds Eric Clapton. Іх гучанне ўяўляла сабе сумесь блюза, псіхадэлікі і хард-рока. Да таго ж некаторыя іх рыфы гучалі вельмі цяжка для свайго часу, у выніку чаго быў зроблены яшчэ адзін крок да хэві-метала. Таксама лондонскі гурт Pink Floyd выпусціў у канцы 10-годзе некалькі цікавых псіхадэлічных альбомаў, але пра іх я распавяду вам ужо ў наступным выпуску. Вось такія 60-е былі ў рок-музыцы. Як бачыце, менавіта ў гэты перыяд рок набывае тую разгалінаванасць, якая характэрна для яго сёння. Напрыклад, калі б вы сказалі, што любіце музыку 50-х, то ўсе вы адразу ж зразумелі аб чым. Але калі вы скажаце, што вы аматар музыкі 60-х, то трэба будзе ўжо ўдакладняць. Майце на ўвазе Rolling Stones, Cream ці Боба Дзілан. І далей гэтая разгалінаванасць будзе толькі ўзмацняцца. Што ж, да сустрэчы ў 70-х зноў у Брытаніі. Generation.